Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і я рад вітаць у нашай студыі, каб прагаварыць, абгаварыць у хорошым сэнсе гэтага слова сітуацыю, якая досыць шмат выклікала дыскусій, спрэчак і нават, можа быць, скандалаў у нашым асяроддзі. Мы разам гэта абмяркуем з феміністкай і гендернай актывісткай Настай Базар. Прывітанне, Наста. Прывітанне. Давай ад пачатку зробім дзве рэчы. Па-першае, мы как бы прарэкламуем тыя, можа быць, платформы ці там, я не ведаю, сацыяльныя сеткі, куды варта звяртацца за дадатковай інфармацыяй, ці задаць пытанне, ці нешта пачытаць. Калі датычна вось тваёй дзейнасці, куды ты скіруеш людзей? Я даволі публічна і ў інстаграме, і ў фейсбуку. Паўсюль можна мяне знайсці, калі напісаць Наста Базар. Таксама я ў тэлеграме адказваю, калі ў мяне час. Ну, то есть, умоўна кажучы, там адмысловы тэлеграм-канал Насты, там што-нибудь. Не, няма ресурсаў на гэта. Там ці там YouTube-канал, няма. То есть, просто ў сацыяльных сетках. Пакуль што няма. Но пакуль. Не, это мара, але гэта шмат ресурсаў. Не, гэтага няма. Так, у соцсетках я дасяжна, і заўсёды са мной можна звязацца. Ну, і адпаведна з YouTube канал Еўрарадыё на наш новы YouTube канал Навокал. Калі ласка, заходзьце, подписывайтеся, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не прапусціць нашыя сустрэчы у тым ліку і з Настай Базар. Ну і безумоўна расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і другая тэма, што папярэдзіць, адразу хочу как бы поставіць кропкі над і, каб не было там что-то ён такія пытаннічкі задае, наверное, ён сексіст какой-то схаваны, гендерная скаціна, адным словом. Я супраць харасмента у любым выглядзе, у асяродку калектыва, па-за калектывам, увогуле. Я абсалютна супраць гэтага ўсё. І тая сітуацыя, якая мы будзем прагаворваць, дакладней тое, што стала прычынай гэтай сітуацыі, для мяне гэта сітуацыя абсалютна непрымальная. Адразу скажу, што не зашкодзіць мне задаваць розныя правакацыйныя пытанні Наста, таму што шмат што засталося, ну как бы не то, што непрамоўленым, а незразумелым, маўляў, і што? Таму давай, калі мы з табой дамаўляліся на гэты эфір, гэта было адразу пасля агучвання рашэння камісіі Байсол, што там далей, якое яны рашэнне прынялі наконт Андрэя Стрыжака. Пакуль дайшла справа да эфіра, сітуацыя змянілася, і тое, што выклікала абурэнне ў пэўнай часткі беларускага грамадства, так ён усё ж таки застаецца, нягледзячы ні на што, там у Байсоле, гэта ўжо не актуальна. Ён сышоў. Сыходзячы з гэтай апошняй інфармацыі, твая ацэнка сітуацыі з Байсолам, з Андрэем, увогуле, і разрулілася сітуацыя, на твой погляд, не разрулілася? Калі ласка. Так, дзякуй. Глядзі, пытанне ў тым, што я сёння насамрэч хацела менш казаць пра харасмент і сексізм, а больш якраз таки звярнуцца да той тэматыкі, у якой ты вельмі добра таксама, якую агучваеш. Таму што мне здаецца, што тое, што адбылося падчас паседжання камісіі і агучвання выніка камісіі, мяне гэта, шчыра кажучы, як бы здзівіла яшчэ больш, да? То бок адна справа, што людзі там некаторыя падтрымлівалі, ну, падумаеш, там, даслаў дык-пік, што там гэтыя дзеўкі рассыпаліся, да? Хаця гэта, канешне, не так, і гэта насамрэч дрэнна. Але другая справа, на нашых вачах чалавек просто у адныя рукі заграбае сабе ўладу. То бок ён напісаў больш месяца назад, што камісія вырашыць мой лёс, і я яе паслухаю, але калі камісія вырашыла лёс не так, як ён хацеў, ён сказаў, як бы, круціў я вас, давайте цяпер галасаваць. Як адбывалася галасаванне, невядома. Я разумею, што гэта праца ў людзей, безумоўна, да, і я падумала, што калі б я была ў такой камандзе, ну, я прагаласую супраць, і я згублю працу. Ну, типа, такая прычына таксама магла быць, так? Можа быць, насамрэч, 2/3 каманды гатовыя супрацоўнічаць далей на здароўе. Але пытанне ў тым, што гэта проста парушэнне ўсіх дамоўленасцей, якія ён сам агучыў. Мяне, напрыклад, вельмі ўзмуціла менавіта гэта. Наступнае, чаму ён зашоў? Ён зашоў не таму, што быў там ціск грамадства, не таму, што нехта сказаў, што гэта дрэнна, не таму, што ён не паслухаў камісію. Ён зашоў выключна таму, што донары перасталі фінансаваць. То бок адзіная прычына ў гэтай сітуацыі чалавеку прыняць, што трэба заходзіць, гэта толькі фінансавы рычаг. Ну, то бок чалавек
гэта дае мне падставы, я магу памыляцца, але мне гэта дае падставу, што чалавек не зразумеў, чым праблема, не зразумеў, што ён зрабіў не так, не зразумеў, што нельга харасіць, не зразумеў, што нельга трымаць усё ў адных руках. Нас там, выбачай, што перабіваю, просто ты закінула тэзу, што донары перасталі данаціць. Гэта дакладная інфармацыя ці меркаванне? Мы бачылі, што як мінімум Байсоў выйшаў з МГФ-а, вернее, яго папрасілі выйсці, а я разумею, што гэта вялікая была частка фінансавання, безумоўна. Я не ведаю дакладна, я не кантактавала з донарскімі арганізацыямі, хаця я ведаю цяпер, хто з'яўляецца донарамі Байсола, але я думаю, што гэта еўрапейскія донары. Для іх гэта непрымальна. Мы бачылі нядаўна гэты кейс, калі там на нейкім канцэрце ўбачылі дырэктара з HR-кай, да, з каханкай. Там не было пытанняў, там не было размеркаванню, ці гэта добра, давайте абмеркуем. Там просто не, ўсё адразу. Мы тут мусолім, окей, добра, гэтыя феміністкі не маюць рацыю. А вы таксама не верыце вось людзям з МГФ-у, з нарвежскага гэтага фонду хельсінскага ці іншым донарам. Яны ж таксама маюць сваё меркаванне. Яны ж не просто так, ой, на нас паўздзейнічае меркаванне беларусаў за мяжой? Не, канешне, ім все роўна на меркаванне беларусаў за мяжой. Ім важна, што гэта парушэнне, таму мы не можам супрацоўнічаць далей. Таму тут для мяне гэта больш выкрыла здзіўлення, чым нават тое, што там шмат хто не зразумелі, а што не так у тым, што ён рабіў. Давай мы больш по таких глобальных тэмах, як выніках гэтай сітуацыі трошку далей. Я просто удакладню, скажем, я бачыў інтэрв'ю апошняе вось Андрэя Стрыжака, і я бачыў той момант, які абурыў цябе, калі ён закрануў тэму з табой. І вось гэтая сітуацыя, про якую ты гаварыла яшчэ раней, што, маўляў, як толькі мне стала вядома, то я прыйшла да Андрэя і паставіла яго перад ведамам. І ён там выказвае, а чаго ён збірае інфармацыю там датычна мяне. Як это выглядае з твайго пункту гледжання? Наколькі вось гэтая прэтэнзія, што ты збіраеш інфармацыю там супраць кагосьці, ці там на кагосьці, як тут правильно сфармуляваць, яна адпавядае рэчаіснасці? Так, дзякую, што ты спытаў, тому што я гэта хацела падняць, і ў прынцыпе, шчыра кажучы, я ў тым ліку пагадзілася захацела прыйсці да цябе, таму што я хацела б агучыць вось гэта. Я не хачу бороцца, я хачу ўвогуле займацца падтрымкай жанчын праз тое, каб яны больш былі ўпэўнены, не ведаю, рабілі крэатыў, выходзілі ў пабліках і так далей, а не бароцца з мужчынамі. Але калі мяне чапаюць, калі на мяне нападаюць, я буду безумоўна абараняцца. Я лічу, што тут комплексная праблема, як і Андрэя, так і медыяў, якую, я думаю, што мы гэта таксама закранем, так, этычны бок таго, што робяць наша медыа. Што мяне абурыла? Шмат было пытанняў, чаму гэта вырашалася публічна, чаму нельга было вырашыць гэта не публічна. Дык вось была спроба. Я даведалася, калі я сустракалася з Андрэем па іншай прычыне. Зараз з правовой ініцыятывай мы распрацоўваем прынцыпы антыхарасмента, такія як ёсць прынцыпы праваабаронцаў, напрыклад, так, прынцыпы этычны кодекс журналістаў. Мы распрацоўваем прынцыпы антыхарасмента, такі дакумент, які могуць розныя арганізацыі падпісаць, тым самым сказаўшы так, мы пагаджаемся, што вось гэтыя пункты харасмента мы абяцаем такога не рабіць. І я збірала інфармацыю, каб гэта не было, што вось мы такія ўзялі, напісалі, а вы падлучаецеся. Не, я збірала інфармацыю, як гэты дакумент павінен выглядаць, як вы лічыце, гэтак далей. Дарэчы, і з Еўрарадой звязвалася, і з іншымі медыа, і з палітычнымі структурамі. І ў Літве якраз была сустрэча, на якую Андрэй не мог патрапіць, і ніхто з Байсолу не мог патрапіць. І я сказаў, што Андрэй, дык я яшчэ тыдзень буду ў Літве, давай я магу прыйсці да вас, мне хвілін 20 просто даведацца, ці ёсць такі дакумент у вас, што вы лічыце, гэтак далей. І ён прапанаваў сустрэцца сам на сам, што зноў у мяне пытанне, да? Чаму сам на сам? Чаму нельга было хаця б каго-небудзь яшчэ сабраць? І якраз такі за дзень да гэтага я ўбачыла пацверджанне. То бок так мне паказалі канкрэтна перапіску, канкрэтныя дыкпікі. І, тут ужо не тое, што там моя сяброўка мне сказала, што яе сяброўцы нехта ж нешта. А тут я ўжо канкрэтна, у мяне былі доказы. І калі я сустрэлася з Андрэем, я вырашыла, што я не магу хлусіць, я не магу вось усміхацца ў вочы і гэтак далей. Я кажу: Андрэй, слухай, вось такая штука стала вядома, да? Мне ўжо пацверджанне нават прыляцелі. І давай нешта рабіць, гэта не окей. На што Андрэй сказаў мне, што, я пра гэта пісала ў Фейсбуку, я пра гэта казала 100 разоў, але все роўна зноў і зноў трэба гэта прагаворыць. І все роўна людзі не пачуюць частка. І я кажу, што я не буду маніпуляваць, я не буду цябе шантажаваць, я не пайду з гэтым у паблік, таму што гэта моя пазіцыя. Я не называю імёны ў пабліку, таму што не я з'яўляюся
як бы актыўнай удзельніцай падзеяў, не я пацярпелая. Але я яму сказала, што калі жанчыны захочуць гаварыць, безумоўна, я іх падтрымаю, таму што я падтрымліваю жанчыну ў сітуацыі харасменту, сітуацыі хатняга гвалту і гэтак далей. І нероўнасці. На што Андрэй мне сказаў, што ён не блытае прафесійнае з прыватным. То бок па яго меркаванню гэта былі прыватныя стасункі, ён меў на гэта права і гэтак далей, што не з'яўляецца праўдай, таму што на наступны дзень я даведалася таксама з пацверджаннямі ад некалькіх жанчын з дэмакратычнага руху пра тыя самыя дыкпікі. То бок гэта было не толькі я пазнаёміўся з кімсьці там, не ведаю, у рэстаране ці ў бары і даслаў, гэта былі калежанкі па супрацы, у тым ліку з арганізацыі, якія супрацоўнічаюць з байсолам, у тым ліку тыя, якія не ведалі, як потым з гэтай сітуацыі што рабіць, таму што структура альбо арганізацыя, у якой яны працуюць, супрацоўнічае з байсолам, і яны таму у тым ліку не казалі пра гэта. То бок была спроба пагаварыць непрыватна. Гэта было 10 чэрвеня. Артыкул выйшаў у канцы ліпеня, гэта раз. Два, я казала і кажу, я не мела дачынення да артыкула. І ты гэта цудоўна ведаеш, як адзін з працаўнікоў Еўрарады. Не я прыйшла ў Еўрарады, не я сказала, давайте напішам артыкул, не я збірала гэту інфармацыю. Што я зрабіла, я пацвердзіла. Калі вы да мяне прыйшлі, журналісты Еўрарады, і сказалі, ці ты ведаеш, ці гэта праўда, я сказала, так, гэта праўда. То бок была спроба вырашыць гэта не публічна. За 1,5 месяца не змянілася нічога. Я не ведаю, ці былі такія далей гісторыі, таму што пра гэта 1,5 месяца не ведаю. Але я ведаю, што не было ніводнага выбачэння. Прынамсі, тыя жанчыны, пра якіх я ведаю, не было ніводнага выбачэння, пакуль не выйшаў артыкул. Акрамя таго, я ведаю, што калі выйшаў артыкул, гэта не з адной крыніцы, таму я магу пра гэта гаварыць, што у Андрэя была пазіцыя, што ну, чакайце, да раніцы ўсе забудуць. Ён рэальна думаў, што гэта проста пройдзе вось як некая ха-ха, і ніхто на гэта не зверне ўвагу. То бок чалавек не бачыў і не бачыць сваёй адказнасці ў тым, што адбывалася. Але мне важна пацвердзіць, што была спроба зрабіць гэта не публічна. Акрамя таго, я гатова падтрымаць і Андрэя. Это тое, што мы казалі перад эфірам, да? Я, люблю людзей. Я люблю людзей. Я люблю падтрымліваць людзей. Я гатова была падтрымаць Андрэя. Каб ён да мяне прыйшоў, сказаў, Наста, ну дапамажы. Дарэчы, такія кейсы былі. Такія кейсы былі, калі некаторыя мужчыны з дэм-руху казалі, слухай, чакай, а што вось тут не так? А калі я запрашу на каву, ну, патлумач мне. З аднаго боку, гэта інфармацыйнае абслугоўванне, гэта час, гэта рэсурсы. З другого боку, ёсць людзі, якія хацелі даведацца, і яны даведаліся, яны пыталі, а што не так? Я кажу, а глядзі, а вот это што? Альбо я не ведала, як ты будеш настроены, я ўжо прыдумвала нейкую правакацыю, да, і хацела вось для прыкладу, вось глядзі, наколькі ведаю, ты жанаты, так? Я не, так? Ну, вось глядзі, напрыклад, вось заканчваецца эфір, мы выходзім з табой там каўку папіць, я кажу, слухай, Зміцер, а ты мне так это приглянулся, я насамрэч у меня открытые стасунки, а давай сексом займемся. Пошли ў гатэль. Вот что, твоя реакция, ну, типа, у сэнсе, як это, разумеешь? Чаму жанчыны ў гэты момант павінны адчуваць сябе окей? Чаму жанчыны павінны, ну, як бы, рэагаваць неяк пазітыўна? Ну, вось разумееш, у чым справа? Карацей, не публічна гэта не атрымалася змяніць. Нічога не было зроблена. Таму яно вылезло ў паблік. Ну, так яно і ёсць. Давай яшчэ одно, як там кажуць, што дыма ж без агню не бывае. Вот, адпаведна, людзі кажуць, вот ходзяць чуткі, што не просто так яна ўсё нарадзілася, што адмыслова збірала базар кейс супраць Стрыжака, і не просто так там нехта неяк там выпадкова журналіст Еўрарадыё некага знайшоў. Гэта замова, замоўлены артыкул, гэта ўсё спрацавана. Добра, ты зараз апярэдзіла мяне, сказала, што ты ніякай інфармацыі журналісту Еўрарадыё не давала. Добра, але падгаварыла некага там праз трэція рукі, гэта ўсё зайшло. Ну, мой ж как бы так шматхадовачка такая. Мне падабаецца вельмі самая класная эта гіпотэза, да, якая была пасля артыкула, гэта прям цытата. Гэта змова феміністак под руководством Базар с целью скинуть всех мужчин-руководителей после Стрижака следующий Горецкий, и сделано это для перенаправления ресурсов Байсола на себя. Ну, якую торбу открываць, якую арганізацыю открываць, каб перанакіраваць рэсурсы, не ведаю. Ну, карацей, не, я, слухай, возьму частку адказнасці на сабе, безумоўна. Я, ну, без мяне гэтага мажліва не было. Я не кажу, што не было б, але мажліва не было. Але чаму? 1,5 года назад, калі здарылася трагедыя з Лізай Герцаны, якая была звалчана і забіта ў цэнтры Варшавы, беларуская, тады мяне гэта вельмі... Безумоўна, мяне гэты факт вельмі ўразіў, але мяне больш уразіла не гэта, а рэакцыя людзей. Як толькі яна патрапіла ў бальніцу, я спецыяльна пайшла па ўсім польскім паблікам і па беларускім. Калі ў польскіх пабліках было вельмі шмат агрэсіі і нават вось, без прэзумпцыі невіннасці, да, там пасадзіць, забіць гэтага гвалтаўніка, то ў беларускіх пабліках ведаеш, што было? Чаму яна была адна, чаму яна была без хлопца, чаму яна была п'яная, а ці не кароткая была спадніца і так далей. Але праз 5 дзён, калі Ліза памерла, тыя самыя людзі ў тым ліку пачалі пісаць: бедная дзевачка, ай-яй,
ай-яй-яй, што здарылася. І вось ад гэтага двулічча я просто была ў такім шоку, і яно само сабой нарадзіўся хэштэг хопіць гвалціць. Ён нарадзіўся, ну вось з'явіўся ў сакавіку канцы лютага былога года, то бок уже больш за 1,5 года. І под гэтым хэштэгам людзі пачалі пісаць свае гісторыі публічна, але не публічна. Толькі за вясну былога года у мяне было больш за 100 запытаў ад беларусак у міграцыі ў сітуацыі хатняга гвалту. І з часам пачалі прыходзіць гісторыі пра харасмент. Ну, гэта трошку розныя рэчы, да, хатні гвалт, харасмент, але пачалі просто мне расказваць: а слухай, а ў мяне было вось такое, а ў мяне было такое. І тут я пачала разумець, што ой, аказваецца, як бы вот так это ўсё, да? Я думала, мы такія ўсё добра супраць дрэннага. То бок, да, я бяру сваю адказнасць за тое, што з-за таго, што я запусціла гэты хэштэг, эта тэма пачала развівацца. Потым мы ў лістападзе былога года разам з правовой ініцыятывай зрабілі даклад пра сітуацыю сексуалізаваным харасменце ў беларускім грамадстве ў міграцыі, які паказаў, што так, гэта праблема існуе. Пасля гэтага я не магла знайсці працу паўгады, была ў цяжкім фінансавым становішчы. Вось, это правда. Я думаю, што гэта звязана. Цяпер мы працуем над прынцыпамі антыхарасменту. То бок так, я займаюся гэтай тэмай, і, безумоўна, каб я гэтай тэмай не займалася, яно б, ну, не палыхала. Хопіць гвалціць стаў беларускім мету. Безумоўна, каб людзі не пачалі казаць услых, жанчыны б не адчувалі такой упэўненасці, каб заявіць, што і ў мяне была праблема, і я хачу гэта вырашыць. Вось, з аднаго боку, з другого боку, слухайце, ну, заўсёды ёсць крытычная маса. Ну, калі гэта ўжо да нейкай крытычнай масы дойдзе, то як бы лопнуць іншыя пухіры. Просто я не хачу прынцыпова казаць ні пра каго іншага, і ўвогуле хочу умыть руки. Вот. Так что да, адказнасць частку я на себе беру. Хотела бы вернуться толькі до былога пытання про артыкул. Для мяне гэта было просто абсолютно такая лёгкая спроба перавесці стрэлкі. Типа просто я назову любое імя, і а яшчэ калі сказаць, што ты феміністка, то туды паляціць, да? Андрэй ведае, што я не была датычна да артыкула, Андрэй ведае, што не мае рацыю, але пры гэтым ён просто хацеў спіхнуць на мяне. Просто каб вось эту хвалю хейта перанаправіць сябе на мяне. Ён заблакаваў мяне за дзень да артыкула. Я за дзень да гэтага заходзіла да яго ў Facebook, таму што, блин, не паверыце, вось за гэта мяне я ўпэўнена, што калежанкі феміністкі могуць нават не любіць. Я ўчора пісала некаторым людзям, яго знаёмым: ці ты на сувязі з ім? Ты ўпэўнен, што з ім усё ў парадку зараз? Я ўчора, блин, перажывала за стражака. Таму што не лечыць на тое, што ён зрабіў дрэнную справу, у мяне ёсць да яго спачуванне як да чалавека. Нават калі я не разумею, якую херню, ну, дрэнную справу ён зрабіў, все роўно у меня будзе да яго спачуванне. І я разумею, што такой сітуацыі ён не сам вырашыў, яго прымусілі вырашыць гэта, прыняць рашэнне, да, таму што не было, ну, альбо байсол закрываецца, альбо ты заходзіш, да. І я подумала про тое, што типа, а ці ёсць нехта каля яго? Я нават про гэта подумала. Я готова была з ім размаўляць, я готова была яго падтрымліваць. Но ён выбраў другую тактыку. Таму тое, што ён напісаў у артыкуле, у інтэрв'ю, гэта, ну, такая танная спроба перавесці стрэлкі з аднаго боку, з другого боку, я думаю, мы яшчэ падымем пытанне пра этычнасць беларускіх медыа. Падымем, я просто вот пакуль закрываючы таксама тэму вот гэтых чутак, ты тым больш што сама ўзгадала кейс Гарэцкага, таксама ёсць чуткі, што феміністкі, там базар, не базар, там ці хтосьці там іншы рыхтуюць такія ж кейсы на шэраг іншых людзей. У тым ліку і Гарэцкі называлася імя, і называлі мне з аднаго боку адны імёны, з другога боку іншыя імёны, але факт у тым, што вот рыхтуецца без там прэтэнзій, што зараз там зробяць гэта, каб перамінаваць там потокі, а вот просто дзеля там, ну, я не ведаю там ці справядлівасці, ці несправядлівасці, ці з якімі іншымі мэтамі, але вот ёсць такое? Не. Мне ёсць чым займацца, слухайце, я хачу жыць, зарабляць грошы сваёй працай, пажадана не НГОшнай, рабіць справу за грошы, атрымліваць грошы, утрымліваць дзяцей, жыць шчаслівае жыццё са сваёй жонкай. Вось што я хачу. Ну, типа, не, нічога такога не рыхтуецца. Тое, што зараз пайшло у паблік пра Гарэцкага, я ўдзячна вельмі каляжанкам з фем-групы, таксама гэта не яны такі: а мы зараз прыйшлі, вас наругаем. Яны адрэагавалі на тое, што была створана камісія па Гарэцкаму з удзельнікаў бажа. Ну, соры, гэта не працуе. Яны справядліва напісалі, яны насамрэч прапаноўвалі ў былым годзе, я ведаю, яны пісалі пра гэта, што яны прапаноўвалі усім жадаючым дапамагчы распрацаваць гендерную палітыку для арганізацый, для медыа, для палітычных структур. І яны пісалі ў баш, і баш адмовіў. І толькі за гэта, таксама заўваж, калі ласка, не публічна. Таксама была прапанова, да, палепшыць сітуацыю не публічна. І тут яны зрэагавалі на тое, што стварылася камісія па Гарэцкаму. Яны пра гэта напісалі. Цяпер яны напісалі пра тое, што яны адмовіліся. Баш сказаў: не, мы не адмаўляліся. Ну і гэтак далей.
Слухайте, няма нам чаго рабіць, сядзець вось і думаць, як разбірацца з мужикамі. Не ведаю, ці ёсць такая змова сярод якіх-небудзь феміністак, я магу сказаць ад сябе. Не, я нічога не рыхтую і не рыхтавала, і пра Андрэя не рыхтавала, і я была вельмі шчаслівая, калі б Андрэй, насамрэч зразумеў, каб ён захацеў нешта змяніць, і я паўтруся, я б яго нават падтрымала. Паміж іншага, давай рэкламная пауза. Я коучу людзей, і я коучу добра. Мне няма псіхалагічнай адукацыі, але ў мяне ёсць вельмі шмат розных адукацый іншых, і я вельмі добра падтрымліваю людзей, вельмі дапамагаю. І я з задавальненнем бы яго і пакоучыла, і распавяла бы ўсё, што я ведаю пра роўнасці і так далей. Гэтага не адбылося. Гэта толькі рэакцыя, як і сённяшні эфір. Шчыра, калі б учорашняга, каб не было гэтага інтэрв'ю, я б, мабыць, не хацела б гэтага, вось зараз гэтага стрыму. Але калі ён нападае, я буду абараняцца. Добра, давай звернемся да акурат такі у працяг ізноў-такі тваіх словаў пра хвалю хейта. Пытанні ад наших гледачоў на гэтую тэму. Ясь з-пад Вільні піша: чаму ўсё звялося да цкавання ды прэтэнзій у соцсетках замест зварота ў паліцыю, онлайн-самасуд у дзеянні, вожык патрыёт. Сітуацыя непрымальная, але чаму ва ўсім гэтым выкарыстоўваюцца неправавыя метады? Цяпер што, латушка мусіць сысці адразу, калі яшчэ і партнёры штосьці сказалі? Дзе мяжа? Ось, дзе мяжа? Давай вот, может быть, я пашыру гэта пытанне, потому что я все одно хотел вот это спытацца. То есть атрымліваецца, вырашыла грамадства сваімі сродкамі, магчымасцямі, неяк з гэта пытанне вырашыць. Але я назіраў, як развіваўся працэс. Вот мы зробім гэта, каб неяк там снівелировать, там выбачэнні, там ці яшчэ што, там адхіленне, яшчэ што-нибудь. Адныя там, в прынцыпе, нормально, а большасць адразу: не, гэтага недастаткова, не, гэта неправільна, не, гэта не так. Давайте мы зробім гэта. І зноўку: не, гэта не так. І ўзнікае пытанне: а вот што было б так? Вот якога пакарання хацелі? Я дакладна ніякага пакарання не хочу. Я хочу справядлівасці. Я хочу, каб усе сябе пачувалі ў бяспецы. Прынамсі, людцы добрыя, хаця б давайте ўжо ў эміграцыі. Мы ўжо збеглі ад адной небяспекі, і хацелася б у другім месцы, дзе нібыта бяспечней, адчуваць сябе бяспечна. Пра паліцыю таксама шмат разоў пісала і казала. Давай яшчэ раз скажу. Калі мне пісалі некаторыя мужчыны, чаму жанчыны не пайшлі ў паліцыю, я просто ім задавала простае пытанне: скажы, калі ласка, ты можаш схадзіць пацярпелай у паліцыю? Ён кажу: навошта? Я кажу: вось глядзі, яна боится. Па-першае, пасля вопыту Беларусі, асабліва калі гэта яшчэ рэпрэсаваная жанчына, і мела досвед камунікацыі з ментамі ў Беларусі, просто страх можа быць паліцыі, гэта нармальна. Па-другое, неведанне мовы. Можа, ты ведаеш мову, ты мог бы дапамагчы перакласці, просто падтрымаць. А навошта? А што? Я кажу: не, простае пытанне. Ты можаш дапамагчы схадзіць у паліцыю? Ніводзін мужчына, якому я задавала гэта пытанне, не сказаў: так, я магу, я пайду. Гэта першае. Другое, я таксама казала, я хацела все-таки зрабіць такі прэцэдэнт, таму што з лютага цягам полугода адзін беларус пісаў вельмі дыскрэдытуючыя, вельмі прынізлівыя каментары пра мяне у Фейсбуку, і я даведалася, што гэта жывы чалавек, я думала, это бот, і я подумала, што я хочу звярнуцца ў паліцыю. Каб быў прэцэдэнт, ребята, давайте мы уже, калі мы тут пра дэмакратыю кажам, калі мы ў Еўропе, то давайте ўжо адказваць па еўрапейскім законам, гэта называецца траўля, гэта называецца дыскрымінацыя. Вось, 1500 евро каштуе адвакатка. Таму што, ці адвакат. Таму што, калі я прыйду ў паліцыю, скажу: глядзіце, вот тут мяне прыніжаюць, мне скажуць: які пункт закона? Я скажу: не ведаю, мне скажуць: так ідзе сюда. Я камунікую шмат, я займаюся тэмай хатняга гвалту, я камунікую шмат з арганізацыямі польскімі, беларускімі на гэту тэму. Асноўная праблема, што жанчыны, калі прыходзяць у паліцыю, эмігрантка, не ведае канкрэтнага пункту канкрэтнага закону, хаця яна не павінна ведаць, няма перакладчыкаў часцей за ўсё нідзе. Як жанчыне ісці? Гэта першае. Другое, асноўныя прычыны, чаму, я зараз патлумачу, чаму я гэту аналогію прывожу. У хатнім гвалце асноўныя прычыны дзве, чаму жанчыны беларускі не ідуць у паліцыю ў краіне эміграцыі. Першая прычына — гэта тое, што вялікая колькасць жанчын — гэта жанчыны легалізаваныя па мужу. То бок муж выехаў па працы, напрыклад, яна легалізавалась па ім, і яна баіцца, што яна згубіць легалізацыю, і яе дэпартуюць. Другая прычына, якая вельмі распаўсюджаная: жанчыны баяцца, што тады іх мужа дэпартуюць у Беларусь, і яны стануць палізняволенымі. Жанчыны перажываюць за сваіх мужэй, якія іх збіваюць, што яны паедуць у Беларусь, іх дэпартуюць, і яны стануць палізняволенымі. І ў мяне тады пытанне: а вы сур'ёзна хочаце суд?
Вось у мяне пытанне да ўсіх, хто кажа, чаму не пашлі паліцыю. А вы сур'ёзна хочаце, каб мы пашлі, каб жанчыны вось гэтай пашлі ў паліцыю? А калі гэта будзе, напрыклад, там, не ведаю, штраф у памеры, не ведаю, 30 000 еўра, да? Альбо гэта будзе канфіскацыя маёмасці, не ведаеце, яна ёсць, Андрэя. А калі гэта будзе дэпартацыя? Вы насамрэч хочаце вось гэтага? І тады, калі б жанчыны пайшлі па паліцыю, тады што былі, якія каментары? А чаму нельга было вырашыць гэта без паліцыі? То бок тут трэба проста прызнаць. Ніколі не будзе такога варыянта, які задаволіць. Калі б жанчыны пашлі паліцыю, усе б крычалі, чаму вы пашлі паліцыю, калі жанчыны пашлі паблік, усе крычалі, чаму вы не рабілі не публічна, калі мы рабілі не публічна, гэта не правяло ні да якіх дзеянняў. Гэта першае пра паліцыю, і нешта ты яшчэ сказаў, пра тое, што грамадства. Гэта не так. А мне пытанне, а як? Вось усе тыя, хто кажуць, вот, вы там, это неправильно. А як правильно? Давайте вырашаць, як правильно. Учора таксама ў чаце рэфарматараў быў запыт, типа, дык, а што далей? А ці падумалі вы, як вярнуць гэтых людзей? А ці знайшоў працу панкавец? Вось там была праблема, да? А ці вы дапамаглі? То бок, чакайце, феміністкі павінны яшчэ прыдумаць, дзякуй, я шчыра павялася, я люблю людзей, я павялася, я такая, трэба падумаць, давайце это. Дзякуй калежанцы, якая прыйшла, напісала, чакайце, а ў які момант мы перайшлі з пытання абмеркавання сітуацыі да абмеркавання, што феміністкі павінны прыдумаць, як вярнуць харасеру ў грамадства. Ну, шчыра, ніхто не спытаў, я не бачыла гэтых каментароў, якая падтрымка патрэбна пацярпелым. Ці патрэбная на пацярпелым. Ніхто да іх не прапаноўваў ніякую падтрымку, да? Ніхто не прыходзіў да іх. Не ведаюць кантакты, ну, ведаюць, што я гэта ведаю, што Юра Рады ведае кантакты, да? Прапануйце. Ніхто не прапанаваў ні псіхалагічную дапамогу, ні падтрымку, ні юрыдычную дапамогу пацярпелым. Але ўсе кажуць, што вы робіце неправільна, і вы павінны вырашыць, прыдумаць так, каб нам спадабалася, як цяпер ім вярнуцца. Ну, соры, як бы, это не праца, это волонтэрства. Два момента. Вот, все ж таки, я задаваў пытанне. На твой погляд, вот ты сама читала каментары, абмеркаванне, да, такое. Што, вот, якога пакарання хацела, сыходзячы з каментароў, грамадства? Не пакарання. Зноў, я не распяцце і не пакарання, справядлівасці і бяспекі, толькі бяспекі. Што асабіста давай ад сябе буду казаць, каб не казаць за ўсіх. Што я хацела б? Я б хацела, каб жанчыны, якія будуць далей супрацоўнічаць з Андрэем, не думалі, што ён у любы момант можа прапанаваць секс. Што жанчыны, якія прыязджаюць з Беларусі пасля калоніі, не думалі, што калі праз паўгадзіны у кафэ 1 на 1 ён пачынае трогаць яе за руку, каб яна не думала, што ёй рабіць. Ці трэба збіць гэту руку і сказаць, типа, не чапай мяне, ці не, бо тады я не атрымаю дапамогі ад байсола, ці што. Гэта ўвогуле сустрэча 1 на 1. Калі гэта я не ведаю не ад дзяўчыны, гэта я ведаю ад 5 сведкаў. Калі Андрэй год назад не піў і купляў там 3-й, 4-й алкагольны коктейль маладой палідзняволенай, якая толькі прыехала ў бары, на віду ва ўсіх. Вось гэтага я не хачу. Я хачу, каб жанчыны адчувалі сябе ў бяспецы. Вось і ўсё. Я не хачу ні пакарання, нічога. Зразумела. Што для гэтага трэба зрабіць там ці са стрыжаком? На дадзены момант, як мінімум. Я лічу, што Андрэй дапусціў памылку, і пра гэта пісалі, дарэчы, мужчыны, дзякуй вялікі, вельмі добры, дарэчы, пост у Вані Краўцова, як бы там да яго хто не адносіўся, але вось у гэтым кантэксце я вельмі з ім згодна. Просто як піаршчык ён класна напісаў, ён напісаў такую схему, якую можна перакласці на любую праблему, не толькі на харасмент, да? Не трэба было так хутка вяртацца. Я ўпэўнена, што каб Андрэй зашоў на паўгады, тым самым ціхенька зашоў у цень, насамрэч пайшоў да тэрапеўта, таму што ён сказаў, што ён пайшоў на тэрапію, у другім інтэрв'ю ён кажа, ён збіраецца ўсё яшчэ пасля 2 месяцаў яшчэ збіраецца. Калі б ён пайшоў, калі б ён не камунікаваў з жанчынамі, каб ён не спрабаваў перавесці гэта коўдра, перацягнуць на сябе, я ўпэўнена, што ён бы змог прыйсці праз паўгады такі добры, да, і сказаць, слухайце, я разабраўся, я разумею, што типа вот это было не окей, я гатовы працаваць. На здароўечка, калі ласка. Ён насамрэч вельмі добры менеджер. Ну, акрамя гэтага нарцысычнага пункту, што на ім усё завязана і толькі ён такі святы дапамагае, ён вельмі добры не кіраўнік, я б не сказала, што кіраўнік, але вельмі добры менеджер і вельмі добра рабіў сваю працу. Калі ласка, ну навошта нам губляць якасныя кадры, да? Вяртайся на здароўе. Але калі мы бачым адно за адным супраць, спачатку непрызнанне, потым ён напісаў, я перад усімі выбачуся, праз дзень пасля таго, як выйшоў артыкул. А я ведаю, што не перад усімі. І нехта піша, ну я выбачуся, я пішу ў каментарах. Не, ён не выбачыўся, я ведаю тых, перад кім не выбачыўся. Ведаеш, што пасля гэтага каменту было? Это быў аўторак абед, у сераду раніцы мне пішуць некаторыя жанчыны. Ты што, размаўляла са стражаком? Я кажу, не, а што? Кажу, выбачыўся? Да.
То бок толькі тое, што з'яўлялася ў пабліку, ён прызнаваў. Потым я сказала, што былі палізняволены. Тады ўжо ў наступным інтэрв'ю нашай Неве ён сказаў, што так, былі палізняволены. То бок ён глядзеў, чаму я не даў каментар Еўрарадыё? Таму што ён не ведаў, што там будзе. У яго быў зарыхтованы адказ, ён з'явіўся пасля публікацыі артыкула праз пару хвілін, то бок ён ведаў, пра што будзе, і ён быў гатовы, але ён хацеў паглядзець, а што там вядома? Таму што вядома не ўсё. І я не магу гэта давесці, і я не буду пра гэта публічна гаварыць. Але, вядома, не ўсё. І ён хацеў паглядзець, на што ёсць доказы і на гэта рэагаваць. Гэта раз. Два, ён проста ўзяў, і абесцэніў абсалютна рашэнне камісіі. Мала гэтага, я ведаю, чуткі расходзяцца вельмі хутка. Я ведаю, што была прапанова перапісаць на 2 людзей. Не на аднаго чалавека байсол перапісаць, а на 2. Бо гэта нармальна. У ідэале, конечно, не на 2, а на 3, тому што двое таксама адзін за адзін супраць і незразумела, як вырашыць. Ён не пагадзіўся прынцыпова. Ён прынцыпова пагадзіўся перапісаць на аднаго чалавека, а не на 2. Таму што другая, мажліва, я не ведаю, але, мажліва, гэта была яшчэ і чалавек, ці быў, які не надта з ім згодны ў яго кейсе. Таму усе яго дзеянні, на жаль, паказваюць, што ён не хоча разумець, не хоча аддаваць уладу, проста аддаваць уладу, не хоча мяняцца, не хоча пачуць другі бок. І вось у гэтым праблема. Як вяртацца, калі ласка, мае кантакты ёсць для сувязі ў Інстаграме, Фейсбуку. Пішыце свае прапановы. Я з задавальненнем далучуся як экспертка і скажу сваё меркаванне, калі яно вам будзе цікава. Але я не буду на сябе браць адказнасць, каб рэабілітаваць і каб вяртаць людзей, якія харасілі жанчын у грамадскай супольнасці. Наста, але апроч такіх вось каментароў, якія разбіралі, што было неправільна там прынята якое рашэнне, чаму, што не так сказана ці зроблена, не ведаю, у мяне, пагодзішся ты ці не, але у мяне склалася ўражанне, што побач з гэтым было ці столькі ж, а можа нават больш звычайнага цкавання і хейту. Безумоўна, і я вось, калі ты яшчэ толькі агучваў, я сказала, што гэта было жахліва. Насамрэч, я не пісала. Часам, да, ад некаторых жартаў, конечно, там бердзік і все остальное, хацелася усміхнуцца, я супраць гэтага. Мне не падабаюцца гэтыя жарты і не падабаюцца высмейванне. Я не ведаю, ці насамрэч Андрэй там прызнаў для сябе, што гэта праблема ці не, але гэта праблема, калі ёсць такая патрэба. Я ведаю, што такое залежнасці, я ведаю, што такое вот так пахаць па 14 гадзін у дзень. Да, некая процівавес павінен быць, некая адушына, просто што ён выбраў не зусім тую адушыну. Вось, але я супраць безумоўна гэтага цкавання. Я безумоўна лічу, што гэта было зашмат, але я хацела б звярнуць увагу, што якраз такі канструктыўных каментароў супраць Андрэя было менш, чым жартаў. А жарт гэта таксама, гэта ведаеш, залагодзіць сітуацыю, гэта трошку зменшыць вось градус, гэта трошечку перавесці на ха-ха. Это не ха-ха, ребята, гэта, праблемка. І таму, калі Андрэй Павук запісаў учора песню пра мяне, дзе напісана «Базар адкажы за базар, і мы з Настай разбярэмся», гэта постмадэрн, класны постмадэрн. Але я сёння адказала сяброўцы, што слухай, гэта па кроплі. Вось ён такое напісаў, нехта яшчэ, вось зеркала не дало нават спасылку ў артыкуле, калі Андрэй мяне ўзгадаў, яны нават не напісалі Наста праваабаронца. Хаця проста, што я мела права, таму што Андрэй таксама збірае інфармацыю пра асабістае жыццё, напрыклад, калі размаўляе з рэпрэсаванымі і што за імі рабілі. Алё. Яны нават ніякай інфармацыі не далі. Яны не ўзялі ў мяне каментар, да? І атрымліваецца, у мяне нават не было магчымасці сказаць нешта ў сваю абарону. Проста вось ляпнулі. А шмат людзей мяне не ведае. Яны чытаюць, і правда, нейкая дура пашла да яго ў прыватнае жыццё, навошта? І вось такія цкаванні, ведаеш, па кавалачку, для некага гэта жартікі, а вось нейкі маладзён, ты думаеш, мне мала было пагроз, што ли, пасля прайду, пасля ўсяго. Прабачце, калі ласка, за маты, шкада, што нельга зам'юціць. Этой ебанутай падставы не трэба, яна шватфемка, яна прыймае рацыю. Гэты транс цяпер будзе дапамагаць рэпрэсаваным беларусам, поспехаў. Вось такія каментары я атрымліваю. Этим должна заниматься полиция, а не ёбнутая наглуха Наста базар, жирная свиноматка базар і гэтак далей. Вы думаеце, мне гэта прыемна чытаць? Чаму мы, зноў нават з табой тут размаўляем пра беднага, няшчаснага Андрэя Стражака? Як яго цкавалі? Чаму мы не кажам пра то, як цкавалі мяне? Чаму мы не кажам пра то, што мне пагражалі? Чаму мы не кажам, што гэта не жарт, што гэта падстава для агрэсіі? Які-небудзь дурны маладзён паглядзіць і падумае: ой, праўда, на Нартфемка пайду удару па галаве. Што тады будзе рабіць Павук? Якую песню тады ён сачыніць? Чаму пра гэта мы не кажам? Вы думаеце, гэта прыемна? Я ўпэўнена, што Андрэю было балюча чытаць гэтыя ўсе жарты. Я лічу, што гэта, пра такую тэму, ведаеш, пра выгляд, пра знешні, пра арыентацыю, пра рэлігію, пра колер скуры, пра секс. Это трошку, такое, на дзіцячы садок пра гэта жартаваць. Але, мы зноў размаўляем, чаму Андрэя цкавалі.
Ну мы не размаўляем про тое, што цкавалі мяне і цкавалі жанчын. І пасля гэтага нехта кажа, чаму яны былі ананімна. Вы сур'ёзна? Я прачытала про гэтых жанчын столькі, што просто капец, да, і што яны ішвалі пра шмандовкі, як толькі іх не называлі. Вы думаеце, яны гэта не чытаюць? Яны гэта чытаюць. Гэта такая рэтраўматызацыя. І я бачу па некаторым, што не сама нават сітуацыя, а то, што зараз адбываецца, па ім ударыла вельмі моцна. Пра гэта ніхто, не кажа. Мы гаворым, працягваем пра беднае, маленькае эго, хрупкае Андрэя Стрыжака. Слухай, давай вот троху сапраўды пашырым вот гэтую тэму цкавання і цкавання вось цябе з гэтай нагоды. Табе не падаецца, што апошнім часам грамадства сапраўды неяк скацілася да таго, што з любой нагоды пачынаюць цкаваць. Прычым вот з рознай нагоды там: ух ты, глядзі, ты паставіў лайк под допісам Стася Карпова, я зараз зраблю скриншот, і мы там вот пойдзем это ўсё абмяркуем. Там ці яшчэ што-небудзь там. А ты у другім чаце там ты паставіў лайк под допісам Насты Базар, і цябе абмяркуем, і пачынаецца вось такое накидывание. Часам там открываешь Facebook, нешта почитаешь, рука потянется лайкнуть, и думаешь: блин, а яшчэ невядома, чым это адгукнецца і чым это скончыцца. Ну я ладно толстаскуры, но у мяне таксама побач там, скажем, сям'я там ці там блізкія людзі там будуць нападаць на мяне, я могу там как бы хмыкнуць і пайсці далей, а чалавеку будзе больно блізкаму. Вот что адбываецца? Я б сказала так, супакоілася, сорі. Я б сказала так, адбываецца дарасленне нацыі. Для мяне гэта пра такі этап, які мы павінны прайсці. І нават, ведаеш, калі першая была навіна, што Андрэй застаецца ў байсоле, і там шмат хто, успрынялі гэта як там параз, нешта такое, у мяне не было там нічого там, типа, там не дабілі свайго. Не. У мяне было такое разуменне, я хацела пра гэта казаць, што гэта яшчэ адзін крок. Мы паспрабавалі, грамадства паспрабавала, да? Вось мы паспрабавалі абмеркаваць. Не працуе. Окей, тады наступны раз мне просто няма ресурсаў, шчыра, гэта не праца. Увага, гэта не праца. Мне за гэта ніхто не плаціць, ніякія ресурсы я не перанакіроўваю. Просто не хапае часу. Я вельмі хачу, я ўжо записываюся ў арганізацыі польскі, я вельмі хачу пахадзіць па адвакатах, па вось такіх арганізацыях, якія дапамагаюць з кансультацыямі адвакацкімі. Я хачу сабраць інфармацыю, да, з чым можна ісці ў паліцыю і апублічыць, каб жанчыны ведалі. Вось мы паспрабавалі так, яно не спрацавала. Значит, наступным разам трэба будзе паспрабаваць просто ціха ісці адразу ў паліцыю, калі гэта магчыма, і не публічыць гэта. Яно ўсё роўна стане публічным. Мне здаецца, што гэта кажа пра ўзровень у прынцыпе развіцця нацыі з аднаго боку, з другого боку пра вялікі боль. Я лічу, што просто нам усім вельмі балюча, і мы забываем, што да, што актар гэтай агрэсіі не той, хто побач з намі, самы галоўны актар, да, што мы ўсе тут не за Андрэя Стрыжака, да, не за мяне, не за цябе, а за таго, што мы не можам быць дома, і людзям трэба неяк выкідваць сваю боль, просто людзі не ўмеюць гэта рабіць канструктыўна, вось усё. Таму такія каментары, таму такая рэакцыя. Я лічу, што вось пра лайкі, дарэчы, ты казаў, я разумею, пра што ты кажаш, з другого боку, я магу адказаць за кожны свой лайк. Калі мне скажуць: а ты там такая-сякая, я скажу: для цябе так, окей, але гэта па маім каштоўнасцям адпавядае, таму я паставлю лайк. Но баніць усіх абсалютна, Андрэй забаніў усіх, ён баніў кожны негатыўны камент, нават не негатыўны, канструктыўны. Ёсць там Волю Павук, ён таксама забаніў, яна напісала пост са скрынамі сваімі, і там накідалі скрыны людзі, якія таксама напісалі яму камент, і ён забаніў. Там былі каменты з абсолютно нармальнай крытыкай у тым ліку, там не было там хейту, там высмеивання, цкавання, да? І ён просто забаніў мяне і некаторых людзей за дзень да выхада артыкула. Дык пра што мы тады кажам? Стварыць вакол сябе вось такі, глядзіце, ўсё добра, мяне тут любяць, я не ведаю, ён же ж напісаў потым у сябе ў допісе, а ты ж забаненая, не бачыла. Конечно, я бачыла гэты допіс, ты што жартуеш, ўжо адкрытым у чаце рэфарматараў ўжо ёсць гэты допіс, канешне. Я ж таксама напісала такі самы допіс, што ён прапануе месяц не бухаць, а я прапаную месяц, напрыклад, хадзіць. Не, перад гэтым ён как бы прызнаў, што ён блакаваў там усіх, таму што па парадзе свайго там какого там псіхолага стварае сабе вось такую... Там не было па парадзе псіхолага. Я не поняла, што ён ходзіць да псіхолага, але гэта яго справа. Так, таму
Таму вяртаючыся да пытання, я думаю, што людзям вельмі больна, я думаю, што мы не навучаны нармальнай камунікацыі, я думаю, што гэта этап, які мы праходзім, і мне вельмі б хацелася, каб калі раптам будзе яшчэ якая-небудзь такая гісторыя, каб мы наступным разам праходзілі гэта неяк больш канструктыўна. Зараз гэта было неканструктыўна для мяне. Давай на завяршэнне яшчэ такое, я просто бачыў такое меркаванне таксама і у Фейсбуку, правда, пост не адкрыты для ўсіх, таму я казаць у каго не буду, але такое меркаванне, што маўляў, вот глядзіце, той же самы Стрыжак там прызнаў сваю, ад самага пачатку там прызнаў сваю віну, сказаў, што да, сапраўды гэта было. То есть там потым далей можна там казаць про там пачаў, но ад пачатку прызнаў сваю віну, і што і пашла раскрутка, пайшло цкаванне, пайшлі прэтэнзіі, да чаго гэта можа прывесці далей. Іншыя, калі паглядзяць, чым гэта скончылася для Стрыжака, скажут, а нафига мне это надо признаваться, неяк там спрабаваць выправиться там и все остальное. Я стану в позу адмаўлення, нічога не было, докажите. Ах, вот ты покажешь, это неправда, это штучный интеллект сгенераваў, иди в суд, докажи. Дзякую вялікі, што ты гэта заўважыў, сказаў пра гэта. Я лічу, што гэта вельмі якраз такі той крок, які адрознівае ад папярэдніх сітуацый. Я лічу, што гэта добра, і я кажу, што я магу бачыць я з людзьмі, якія сабе называлі, не ведаю, не нацыстамі і пагражалі мне пасля гэтага, таксама магла камунікаваць, калі, напрыклад, калі трэба было вывозіць каго-небудзь з тэрыторыі ваенных дзеянняў падчас уварвання Расіі ва ўкраіну. Заўсёды у любым чалавеку заўсёды будзе нешта добрае, гэта нармальна, і важна гэта бачыць. Я удзячна, зараз можна будзе выразаць, да? Наста Базар сказала, што не удзячна Андрэю Стрыжаку. Я хочу сказаць, што я удзячна Андрэю, што ён прызнаўся. Ён прызнаўся, таму што ён не чакаў, што я, калі яму гэта скажу, што ён не чакаў, таму ён прызнаўся мне, а прызнацца мне ўжо як бы атрыцаць публічна, я скажу, дык ты ж мне прызнаўся. Карацей, я лічу, што гэта добра. Я удзячна яму за тое, што ён прызнаўся. Далей гэта маніпуляцыі, у мяне залежнасць сексуальная, у мяне залежнасць алкагольная. Калі ты не хадзіў да псіхолага, як ты паставіў сабе дыягназ? То бок там ужо можна далей пытацца, але тое, што ён прызнаўся, я лічу, што гэта дастойна нейкай пашаны, хаця б там некаторай, і наступным разам просто хацелася папрасіць, давайце будзем трошку больш цярпімымі адно да аднаго. Я насамрэч больш за ўсё хацела б, каб Андрэй зразумеў, адчуў і прыйшоў. Тое, што ён прызнаў адно, сказаць выбачыўся, а не выбачыцца, потым сказаць паслухаю камісію, а не паслухаць, потым сказаць я хожу да псіхолога, потым сказаць я буду хадзіць да псіхолога. Гэта выклікае пытанне. Але тое, што ён прызнаўся, безумоўна, гэта той крок, які наадварот я прапанавала іншым мужчынам. Вот я до того, что іншыя мужчыны паглядзяць, да прыкладу, на тое, чым это скончылася для Стрыжака, як ты думаешь, ці не прывядзе гэта сапраўды да сітуацыі, калі все будуць прынцыпова становіцца ў адмову? А мне б хацелася, каб мужчыны не выбіралі паміж тым рабіць як Андрэй і прызнаваць, і самім заяўляць, браць адказнасць за гэта, ці чакаць, пакуль выйдуць пацверджанні. Таму што я займаюся гэтай справай, я ў гэтай справе, але не я адна. Ёсць жанчыны, якія не ведаюць мяне, але якія пацярпелі. Ёсць жанчыны, якім трэба, каб праўда была, каб справядлівасць была, і яны ўсё роўна выйдуць у паблік. Таму калі мужчына будзе адмаўляцца, жанчыны ўсё роўна знойдуць, як давесці, што гэта было. Дзякуй вялікі. Што ж, пэўныя кропкі над пэўнымі і мы расставілі. Спадзяюся, у любым выпадку, калі будуць узнікаць пытанні, звяртайцеся да Насты. Не абяцаю, што я адразу адкажу, таму што ёсць такі запыт, праінфармуй мяне, а цяпер і той закрыты пост, адзін з закрытых постаў, які ты ўзгадваю, таксама бачыла скрыны, дзе там просто 7 ці 8 пытанняў, а цяпер Наста Базар павінна адказаць. Соры, я не павінна нікому нічога адказваць, але па меры магчымасці, безумоўна, я адкрыта да камунікацыі. Што ж, такім чынам яшчэ раз сацыяльныя сеткі Насты Базар, калі ласка, там з пытаннямі, прапановамі, там я не ведаю, што яшчэ маеце сказаць, калі ласка, крытыкай, да. Падтрымкай. Падтрымкай. Бачыце, это сам прафесійная. Яе трошку менш проста, чым хейту, але ўжо выраўніваецца. Добра, і падтрымкай таксама. І не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарады. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.